Яшчэ вясной гэтае поле Евгения Косцева бачыла зусім безнадзейным. Замест роўных разор, глухія зараснікі хмызняку і пастаянныя падтапленні. Па дакументах зямля, па факце мёртвая зона. Кусты выкрычавалі, ваду павялі па каналах. Сёння былыя закінутыя гектары афіцыйна вярнуліся ў вялікую аграрную гульню. В этом году у нас 3 культуртехнические мелиорации. Это здесь и в других районах в общей сложности 125 гектар, где-то так. Плюс 2 реконструкции. Это более объемные объекты, более объемные по времени и по объему работ также. Сейчас один у нас будет вовлекаться в водицу, получается, в этом месяце, в июне, а второй в сентябре месяце этого года. Спецыялісты землеўпарадкавальных службаў вядуць сапраўднае паляванне за кожным безгаспадарным метрам. Штогод у абарот вяртаецца ад 16 до 20 тысяч гектараў пустуючых земель. Для разумення маштабу гэта плошча сярэдняга еўрапейскага горада. У лідарах Гомельскі раён. Толькі за бягучы месяц тут рэанімавалі больш за 120 гектараў закінутых угоддзяў. В границах населенного пункта также проведено обследование земельных участков. Выявлено более 100 гектар неиспользуемых земель. Данные земельные участки были включены в перечень свободных незанятых для последующего предоставления гражданам для ведения личного подсобного хозяйства, огородничества, а также строительства обслуживания жилого дома и при желании для сенокошения и выпаса сельскохозяйственных животных. За чысцінёй палёў сочаць жорстка. У галоўным управленні землеўпарадкавання падкрэсліваюць, цырымоніцца з тымі, хто запускае участкі, ніхто не збіраецца. У адрас недобрасумленных землекарыстальнікаў ляцяць афіцыйныя прадпісанні. Зарос хмызняком, атрымай дакументы, канкрэтны тэрмін на выпраўленне. Праігнараваў, рыхтуйся да буйных штрафаў або зусім да канфіскацыі надзела. Правіла для ўсіх адно: зямля павінна працаваць, а не пуставаць. Подразделениями землеустройства в отношении недобросовестных землепользователей направляются предписания. Как правило, в среднем их количество составляет около 10 тысяч. Также землепользователи, которые не в полной мере выполняют свои обязанности в отношении предоставленных земельных участков, привлекаются к административной ответственности. В среднем в течение года подразделениями землеустройства начинается около 600 административных процессов. Дарэчы, закон не дзеліць землекарыстальнікаў на буйны бізнес і звычайных грамадзян. Патрабаванні аднолькавыя і з прадпрыемстваў, і з прыватнікаў. Адна з галоўных памылак уладальнікаў сотак упэўнены, што будавацца можна дзесяцігоддзямі, але закон суровы. Узяў участак пад дом, абавязаны пачаць засваенне на працягу года пасля рэгістрацыі. Такое маштабнае навядзенне парадку на Гомельшчыне даказвае, кожны метр у рэгіёне павінен прыносіць карысць. Тацяна Піменёнкава, Александр Швыдакоў, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».